Сёння цяжка ўявіць стаматалагічныя працэдуры і хірургічныя ўмяшанні без анестэзіі, а факт, што амаль 200 гадоў таму абязбольванне было хутчэй выключэннем, здаецца неверагодным. Час імкліва рухаецца ў бок прагрэсу. Парадка 6000 пацыентам у год дапамагае палегчыць боль чалавек з унікальнай прафесіяй – урач-анестэзіёлаг, рэаніматолаг Ігар Лобан. Доктар Брэсцкай абласной клінічнай бальніцы ведае тут кожную палату, кожны кабінет, але асаблівае ставленне до операционной. Именно так выглядит современное место. Мы застали это время еще, когда можно было проводить наркозы масочные с помощью оборудования, которое не было насыщено электроникой. На сегодняшний день этот аппарат вот сейчас сам по себе тестируется. Оно мониторирует самые необходимые жизненные показатели. Необходимые показатели гемодинамики, газообмена. Оно подает наркотические газы с высокой точностью. 24 гады ў прафесіі. Ігору Віктаравічу ёсць чым параўнаць сённяшняе абсталяванне і ўвогуле магчымасці. Аднак урач робіць дзіўную выснову. Было интереснее, будем говорить так. Хотя, почему? Потому что мы больше обращались к пациенту лицом. Почему? Потому что на сегодняшний день мы в основном смотрим в монитор, в основном смотрим в электронику. Ігор Віктаравіч павінен сабраць усю патрэбную інфармацыю пра чалавека да ўвядзення прэпаратаў. Варыянтаў анестэзіі сёння шмат, усё залежыць ад асаблівасцяў арганізма. Па словах урача, дыялог з пацыентам увогуле важная умова выніку хваробы. Каждый врач, психотерапевт. Это Боткин говорил, что если пациент поговорил с врачом или врач поговорил с пациентом, пациенту не стало лучше, не врач. На самом деле мы вникаем в любую историю, мы обязаны изучить полностью пациента, изучить знаковые моменты в его жизни, в его болезни и обязательно провести психопрофилактическую подготовку. Ігар Лобан прычыняе дзверы аддзялення анестэзіялогіі і рэанімацыі нумар 1, якое ўзначальвае. У 7:30 раніцы тут пачынаецца абход пацыентаў. Бывае, што да гэтага часу ўрач толькі вызваліўся пасля аперацыі. Да выдаткаў прафесіі Ігар Лобан прывык і пра свой выбар ніколі не пашкадаваў. Ён робіць важную справу і за яе ў адказе. Грамотный специалист, очень многому нас научил, отлично организовал работу в отделении, и работать с ним всегда комфортно и спокойно. Сёння, дзякуючы сучаснаму аснашчэнню, можна кантраляваць нават глыбіню анестэзіі, а з дапамогай прэпаратаў блакаваць боль. Але як бы там ні было, без прафесіянала гэта немагчыма. Ён як шчыт ад болю для пацыентаў. Яго словы апошнія перад аперацыяй і першыя пасля яе. Софія Бережная, Тыгран Акапян, телерадыёкампанія «Брест».